Сёння мы з вами чытаем 133 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове, на мове арыгіналу. Ну а на малюнку тут яшчэ адна прэтэндэнтка на ролю смуглай дамы Эмілія Басана, таксама італьянская дзяўчына. Не ведаю дакладна, аўстралійцы, нейкія там навукоўцы напісалі пра гэта. Вельмі прыемна, што вельмі прыгожыя дзяўчата з'яўляюцца побач з імём Уільяма Шэкспіра. Ну а мы паехалі чытаць. Я праклінаю сэрца, што нясе для нашых сэрцаў смутак нечуваны. Ці ж не здаволілі цябе ўсе мае пакуты і цяжкія раны? Мяне забраўшы ў самога сябе, твае бязлітасна караюць вочы. Калі ж і друга страціў, і цябе, дык, значыцца, я пакараны тройчы. З якім я горам толькі не знаём. Тваё імя мне стала як вязніца. Дазволь для друга быць вартаўніком, калі пры мне стаіш ты вартаўніцай. Не згодзішся ты з думкаю такой. І так я твой, а ўсё маё са мной. Beshrew that heart that makes my heart to groan, for that deep wound it gives my friend and me. It's not enough to torture me alone, but slave to slavery my sweet friend must be. Me from myself thy cruel eye has taken, and my next self thou harder hast engrossed. Of him, myself, and thee I am forsaken, a torment thrice threefold thus to be crossed. Prison my heart in thy still bosom's ward, but then my friend's heart let my poor heart bail. Whoe'er keeps me, let my heart be his guard. Thou canst not then use rigour in my jail. And yet thou wilt, for I, being pent in thee, perforce am thine, and all that is in me.